життя довіряю тобі. Твоє серце завсюди відкрито, з його лється святая любов. Посилаєш свою милосердність і чекаєш мене знов і знов. Єзу, довіряю тобі. Єзу, довіряю тобі. Єзу, довіряю тобі. Все життя довіряю тобі. Єзу, довіряю тобі. Єзу, довіряю тобі. Єзу, довіряю тобі. Все життя довіряю тобі. С тобою быть хочу, о Єзу мой. С тобою мне легче крыш нести свой. Да тебе удячный спев я посылаю свой. С тобою быть хочу, Господи мой. Да тебе удячный спев я посылаю свой. С тобою быть хочу, Господи мой. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z Duchem Twoim. Пачуй, Пане, голос мой, коли я Тебя кличу. Ты моя допомога, не откидай мяне і не пакінь мяне, Боже мой збаўца. Гэтымі словамі антыфона на ўваход пачнем святую імшу, на якую збіраемся ў гэты суботні вечар, каб пачаць святкаваць 11-ю звычайную нядзелю. І на пачатку прадставім Пану Богу нашыя просьбы, нашы інтэнцыі. Асабліва будзем даручаць Божай міласэрнасці Зоф'ю Мордас у 20-ю гадавіну па смерці, выпрошваючы для яе ласку прабывання сярод збаўлёных у небе. А мы на пачатку перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, даведзе нас да жыцця вечнага. Amen. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами.
Хвала на вышынях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей, Пане Божа, Володару Небесный, Боже Ojcze Всемогутный, Panie Synie Jedinorodny, Jezu Chryste, Panie Boża, Baranku Boży, Synie Ojca, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Jaki bierzesz na siebie grzechy światu, przyjmij molenie nasze. Jaki siedzisz praworucz Ojca, zmiłuj się nad nami. Bo tylko Ty, Święty, tylko Ty nasz Pan, tylko Ty najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, uchwale Boga Ojca. Amen. Молим się. Всемогутный Боже, наша моц и надея, мы слабые люди и без Тебя ничего не можем. Выслухай наши молитвы и да поможи нам Твоей лаской, как наша воля и наши учинки были сгодными с Твоими заповедями. Прос Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання книги Зыходу. У тыя дні, дайшоўшы аж да Сінайскай пустыні, сыны Ізраіля разбілі лагер у пустыні, і лагер Ізраіля уладкаваўся там насупраць гары. Масей узышоў да Бога і паклікаў яго пана з гары, кажучы: «Так скажаш дому Якуба і абвесціш сынам Ізраіля, вы самі бачылі, што я зрабіў егіпцян, і як насіў вас на арліных крылах, і прывёў вас да сябе. Цяпер, калі будзеце слухацца голаса майго і захоўваць запавет мой, то станеце маёй уласнасцю сярод усіх народаў, бо моя ўся зямля, і вы будзеце для мяне валадарствам святароў і народам святым». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Ми людям Пана і Його овцами. Ми людям Пана і Його овцами. Служте Пану з веселем, станьте przed obliczem Pana z okrzykami radości. Wiecie, że Pan jest Bogiem. On sam nas stworzył, jesteśmy Jego własnością, Jego ludem, owcami Jego pastwiska. My ludem Pana i Jego owcami. W Jego bramy wstępujcie z dziękczynieniem, z hymnami w Jego przedsionki. Chwalcie i błogosławcie Jego imię, albowiem Pan jest dobry, Jego łaska trwa na wieki, a Jego wierność przez pokolenia. My ludem Pana i Jego owcami. Читання з послання святого апостола Павла да рымлянаў. Браты, калі мы былі яшчэ слабымі, Христос у вызначаны час памёр за бязбожных, бо наўрад ці нехта памрэ за праведніка. Можа, за добрага чалавека нехта і адважыцца памерці. Бог даказвае сваю любоў да нас тым, што Христос памёр за нас, калі мы былі яшчэ грэшнікамі. Тым больш цяпер,
апраўданыя Яго крывёй, мы будзем збаўленыя праз Яго ад гневу. Бо калі, будучы ворагамі, мы паядналіся з Богам праз смерць Яго Сына, то падняўшыся, мы тым больш збавімся праз Яго жыццё. І не толькі гэта, але і ганарымся ў Богу праз нашага Пана Езуса Хрыста, дзякуючы якому мы атрымалі цяпер паяднанне. Гэта Слово Божае. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Наблизилося владарство Божие, каже Пан. Кайтеся и верьте у Евангелие. Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. С Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. Хвала Тебе, Пане. У той час Jezus, убачыўшы натоўпы людзей, злітаваўся над імі, бо яны былі знясіленыя і пакінутыя, нібы авечкі, якія не маюць пастара. Тады ён кажа вучням сваім: «Жніво вялікае, ды і работнікаў мала. Дык маліце гаспадара жніва, каб выслаў работнікаў на жніво сваё». І паклікаўшы 12 вучняў сваіх, ён даў ім уладу выганяць нячыстых духаў і лячыць усялякую хваробу і усялякую немач. Імёны ж 12 апосталаў былі такія: першы Сымон, называны Пятром, і Андрэй, брат яго, Якуб, Забадея, і Ян, брат ягоны, Філіп і Барталамей, Тамаш і Мацвей мытнік, Якуб Альфеєў і Тадевуш, Сымон Кананіт і Юда Іскарыёт, які і здрадзіў яго. Гэтых 12 паслаў Езус, наказваючы ім: «На шлях паганцаў не ідзіце, і ў гарады самарыйскія не ўваходзьце. Найбольш ідзіце да авечак з дому Ізраіля, якія загінулі. А ідучы, абвяшчайце, кажучы: наблізілася валадарства нябеснае. Хворых аздараўляйце, мёртвых уваскрашайце, пракажоных ачышчайце, злых духаў выганяйце. Дарма атрымалі, дарма і давайце». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Присядьте, каля ласка, на хвілінку. Умілаваны ў Христе Пану браты і сёстры, вельмі часта у сваім жыцці, калі ў нас ёсць нейкія планы, мы часта у роспачы кажам: «Я так стараўся, я цалкам прысвяціў сябе гэтаму, я хацеў». Усё дарэмна. Як часта ў сваім жыцці мы кажам гэтыя словы? Мы можам з упэўнасцю сказаць, што ў нашым жыцці няма нічога горшага, чым усведамленне таго, што усё дарэмна, усё, да чаго я імкнуўся. Я прыклаў свае намаганні, я ўклаў шмат працы, нерваў, сіл. Я ахвяраваў сваім коштам свой час, а жадны поспех так і не прыйшоў. Мы маглі б сказаць, усё было дарэмна. І тады ў нас часта ўзнікае расчараванне, гэта як быццам адзін бок адной медалі. Аднак, калі мы перагорнем медаль, паглядзім
на сябе, на сваё жыццё інакш, другім позіркам, раптам мы знойдзем штосьці прыемнае. Не тое, што было дарма, а штосьці іншае. Часта ў нашым жыцці адбываецца нешта нечаканае, мы нечым здзіўляемся, і тады ў нашым жыцці ўзнікае супрацьлегласць расчаравання. Тады на яе месца з'яўляецца радасць ад атрыманай нам ласкі. Бо на самой справе мы атрымліваем ад Бога тое, чаго мы не заўважаем. Тыя планы, якія мы ставілі, яны як быццам адыходзяць на другі бок, а я заўважаю штосьці, што найбольш цэннае, карыснае. Словы сённяшняга Евангелія трапляюць менавіта на гэты другі бок медалі. Калі гаворыцца «дарма атрымалі», «дарма давайце». Мы чуем, як Езус загадвае 12 апосталам падтрымліваць яго ў працы. Ён пасылае іх у другія вёскі, гарады, каб абвяшчаць яго пасланне пра валадарства Божае. Аднак гэтыя апосталы, яны не пакінутыя на волю лёсу, але падтрымліваюцца любоўю і ласкай Божай. Таму, маючы побач Бога, яны могуць выканаць сваю місію, перадаць тое, што атрымалі, і даць іншым адчуць і паверыць. Бог ёсць. Валадарства нябеснае блізка. Гэта заклік. Дарма атрымалі, дарма давайце. Гэта датычыцца кожнага чалавека, кожнага з нас. Мы ў сваім жыцці атрымалі столькі дароў ад Бога, так, дарма. Мы атрымалі любоў, атрымалі радасць, веру, людзей, якіх спатыкаем побач сябе. Мы атрымалі тое дабро, столькі каштоўнага жыццёвага вопыту. І гэта сапраўды мае вялікае значэнне ў нашым жыцці. Мы толькі рэдка аб гэтым задумваемся. Мы атрымалі гэта бясплатна, па ласцы самого Бога. Умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, згодна з сённяшнім Евангеліем, як і апосталы, я маю права не толькі захоўваць тое, што мне дадзена, але і перадаць гэта далей, іншым, сваім вопытам. Гаворка ідзе не праз здзеянне вялікіх цудаў, такіх як аздараўленне хворых, чи воскрешення мертвих, чи, як каже Єсус Христос, даючи уладу своїм апостолам очищати прокажених. Я можу робити великі цуди праз Бога. Сапраўды, я гэта магу. Я магу рабіць гэта інакш, іншым спосабам. Моя праца складаецца з маленькіх цудаў. Там, дзе я знаходжуся, у маёй сям'і, на працы, у маім асяроддзі. Людзі могуць уздыхнуць палёгкай, адчуць надзею,
знайсці больш жыцця праз маё слова, праз маю дабрыню, праз маю працягнутую далонь. Гэта ў маіх сілах, я гэта магу зрабіць. Гэта мяне не каштуе, а гэта цуды. Быць можа, я не магу вылечыць хворага, але я магу трымаць яго за руку. Я магу слухаць яго і сур'ёзна услухацца ў яго боль, у яго праблему. Быць можа, я не магу васкрасіць памерлага. Але побач мяне стаяць тыя, хто смуткуе. Я магу паказаць, што я думаю пра іх, што яны мне неабыякавыя, і гэты смутак таксама мне неабыякавы. Я магу падзяліцца сваім суцяшэннем. Я магу перадаць тое, што ён можа знайсці ў веры, калі паверыць, што Бог побач. Я магу падзяліцца надзеяй і ўпэўнасцю у вечным жыцці, праз сваю веру, праз тое, што я побач. Я не маю магчымасці аздараўляць людзей, ачышчаць пракажоных. Але я магу падысці да незнаёмага чалавека. Я магу паказаць камусьці: ты важны. Хоць, здаецца, ты адзін сярод людзей. Такое пачуццё ёсць, напэўна, у нас. Калі я жыву сярод людзей, а пачуццё адзіноты, што ніхто мяне не разумее. Але я магу гэтаму чалавеку дапамагчы, што ён важны. Я магу даць іншым. Я магу ахвяраваць свой час і самога сябе. Я магу здзейсніць так сапраўды вялікія цуды, але з Божай дапамогай. Я магу выконваць яго запаведзі. Свабодна перадаваць тое, што я атрымаў ад Бога. Ён даў мне свае дары, свае запаведзі, і я праз тое, што іх выконваю, я магу гэта аддаць іншым. Праз сваю любоў, праз сваю міласэрнасць. Яго любоў да мяне. І хоць часам менавіта хістаецца нашае жыццё на жыццёвым шляху, мы выбіраем розныя кірункі, часамі блукаем. Часамі мне здаецца, што я нешта раблю дарэмна, але не павінен падаць духам. Гэта адваротная старана медаля. З аднаго боку роспач, а з другога боку Божая ласка. Тое прыгожае і добрае, што ён бачыць ува мне і што даў мне. Гэта тое, што дадае мне надзеі, сілы. І паколькі я давяраю Пану Богу, паколькі я упэўнены ў Божую ласку, у Божую любоў, у Божую міласэрнасць, калі адчыняю сэрца на гэтыя Божыя дары, то ўсё, што я раблю, гэта не можа быць дарэмным. Няхай гэта умацоўвае нас у сваім жыцці, гэтым часовым у кірунку да сапраўднага жыцця вечнага у Айчыне небеснай. Аман.
Вызнаем зараз нашу веру. Веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і уцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Мары і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Бог Айцец нясе нас на сваіх руках, таму смела і з глыбокім даверам узнясём да Яго нашыя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб валадарства нябеснае, якое Ён абвяшчае, пашыралася на ўсім свеце. Цябе просім. Молімся за народы, якія не ведаюць Хрыста і Яго Евангелія, каб яны спазналі, што Бог іх любіць. Цябе просім. Молімся аб святых пакліканнях да святарства, каб Езус мог паслаць работнікаў на сваё жніво. Цябе просім. Молімся за памерлых святароў, каб за верную службу Хрысту яны атрымалі вечную ўзнагароду. Цябе просім. Молімся за блізкіх нам памерлых, хто дарагі нашаму сэрцу, за Зоф'ю Мордас у 22-ю гадавіну смерці, каб, дзякуючы ахвяры Езуса Хрыста, яны былі абмытыя з усялякіх правін і атрымалі радасць жыцця вечнага ў небе. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб сведчылі пра любоў Хрыста да кожнага чалавека. Цябе просім. Божа, дзякуем Табе, што Ты любіш усіх людзей. Выслухай нашыя просьбы і дай усім нам збаўленне. Праз Хрыста, Пана нашага. Мой Єзу, Ти надія, душа Тобой живе, і у радості, і у смутку життя моє в Тобі, і у радості, і у смутку життя моє в Тобі. Твоя милость, добрый Пане, огорне целый свет. Хай стихне боль, тревога, и греху зникне след. Хай стихне боль, тревога, и греху зникне след. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Боже наш Отче, Ти умацовуєш нас хлебом і вином,
и у их даешь нам сакрамент, что нас аднаўляе. Учини, каб мы заўсёды чэрпалі з яго сілу для души и тела, праз Христа Пана нашага. Amen. Пан з вами, I z duchem Twoim угору серцы. uznосим ich do Pana. Падзякуем Пану Богу нашаму. Godna гэта i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ojcze, усемагутны вечны Божа. Ты праз кроў свайго Сына і моц Святога Духа сабраў да сябе сваіх дзяцей, якіх грэх аддаліў ад Цябе, каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Троіцы, стаў касцёлам, Христовым целам і жывою святынёю Духа Святога дзеля хвалы Тваёй безмежнай мудрасці. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный той, хто приходить у ім'я Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святай крыніца усялякай святасці. Таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Jesús Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога праз Христа, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам павячэра ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця у хвале. Успамінаючы смерць і змёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, пра Зофію, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Jesúsa Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі,
Тому осмеливаемся казать: «Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усего злога, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от греху и захованные до всялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего, Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живешь и владарыш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликанная на вечеру ягоною. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слова, и будь оздоровлена душа моя. Хлеб найтишейший огорни своим молчанием, скрый мяне у белой гостии, забери мою темру. Хлеб найтишейший огорни своим молчанием, скрый мяне у белой гостии, забери мою темру. Огорни мяне, каб як Ты стаўся хлебом, огорни мяне, каб як Ты стаўся хлебом. Поблагослови, як хлеб подели, паміж тими, хто прагне. Поблагослови, як хлеб подели, паміж тими, хто прагне. Хлеб найтишейший огорни своим молчанием, скрый мяне у белой гостии, забери мою темру. Хлеб найтишейший огорни своим молчанием, скрый мяне у белой гостии, забери мою темру. Не умею я дяковать, Божа, незначно
неси мое слово, ты прими мое молчание, дозволь мне житьем своим дяковать. Ты прими мое молчание, дозволь мне житьем своим дяковать. Молимся. Боже наш Ojcze, святая коммуния, якую мы приняли, означає єднання вірних у Тебе. Учини, каб яна падтрымлівала адзінства ў Твоім касцёле, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христуса. Дякуем Пану Богу. О, прославляйте Его все народы, с пашаной песни Ему спявайте, бо Его ласка завсюди з нами, а Его милость на веки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя. Ангел Панський звестовал Панне Марии, и зачала от Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. А Слово сталося телом и поселилось меж нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а светло вечное нехай им светить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а
святло вечное няхай ім світить, вічний odpoczynek дай ім, Пане, а святло вечное няхай ім світить. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Теперь и завсюди, и навеки вечные. Амен. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай